Вітаю тых, хто далучыўся да нас. Нагадваю, зараз пачнецца прэзентацыя помнікі Мінска і абласцей, што яны кажуць пра ўзровень русіфікацыю і ці адпавядаюць нацыянальнай гісторыі. Гэта прэзентацыя даследавання палітычнай сферы. Так, і пра даследаванне нам раскажа Андрэй Мастыка, Беларускі інстытут публічнай гісторыі, даследчык гістарычнай памяці. Вітаю, Андрэй. І Андрэй Казакевіч, дырэктар Інстытута палітычнай сферы. Ён з намі на сувязі онлайн. Итак, Андрей, вам слово. Пачинайте. Добрый день. Дякую за магчымасць выступіць тут. Само даследаванне, як уже было агучана, прысвечана мінскім помнікам, то есть якім чынам у гарадскім ландшафце горада Мінска прадстаўлены розныя помнікі, памятныя дошкі і іншыя аб'екты, якія ўшаноўваюць тую ці іншую асобу, ці нейкі аспект мінулага. Гэта ўжо другое даследаванне палітычнай сферы, якое звязана з гэтай тэмай. У мінулым годзе мы, і таксама Андрэй Мастыка быў асноўным даследчыкам, рабілі даследаванне абласных цэнтраў Беларусі, якім чынам там помнікі прадстаўлены. І у гэтым годзе узяліся за горад Мінск, для того, каб ўжо з ім таксама разабрацца, паглядзець, чым магчыма сітуацыя адрозніваецца ад абласных цэнтраў. І ўвогуле на будучыню таксама маем планы пашырення гэтага даследавання на іншыя ўжо больш дробныя беларускія гарады. Пачынайце прэзентацыю тады. У вас, я ведаю, ёсць прэзентацыя. Давайте з гэтага пачнем. Так, я яшчэ скажу пару вводных словаў, потым перадам слово Андрэю Мастыкі. Само даследаванне, як я сказаў, гэта частка такой даследчай праграмы, якая была распачата ў мінулым годзе ў межах Інстытута палітычная сфера. Даследаванне тычылася помнікаў у горадзе Мінску. Гэта значыць, мы збіралі ўсю інфармацыю праз адкрытыя крыніцы, пра тое, дзе знаходзіцца помнік, чаму ён прысвечаны, калі быў усталяваны. І усе тыя лічбы, якія будуць прэзентаваны Андрэем, гэта, уласна, уже аналіз той базы дадзеных, якую атрымалася скласці падчас гэтага даследавання. Найбольшую увагу мы надавалі па класіфікацыі помнікаў у адпаведнасці з тым, якому гістарычнаму перыяду яны прысвечаны, а таксама асобным важным гістарычным падзеям, прыватнасці Другой сусветнай вайне. На гэтым я б хацеў бы перадаць слова Андрэю, калі ласка. Добра. А можна пабачыць прэзентацыю, каб я мог не па сваёй арыентавацца? Ты не бачыш зараз? Бачу, але там нейкі эрор. Што? Так, хвіліначку, зараз выправім. Бачна? Так. Можа адгарнуць на пачатак, я прабягуся па хуценькаму. Можна так пачынаць. Усяго па Мінску мы разглядзелі 765 аб'ектаў. Гэта аб'екты самі помнікі, розныя манументы, якія мемарыялы, якія існуюць у Мінску. Таксама гэта памятныя шыльды і розныя памятныя знакі. Таксама мы спрабавалі вылічваць розныя жанравыя скульптуры, кампазіцыі, бо яны часта таксама маюць пэўную нагрузку гістарычную. Не ўсе, канешне, большасць гэта нейкія абстрактныя аб'екты.
ці нейкія мастацкія, але часткай таксама носяць гістарычную нагрузку. Вось таму таксама іх разглядалі. Можна далей. Вось, ну, пра крыніцы Андрэй крыху сказаў, што гэта адкрытыя найперш крыніцы. Ёсць афіцыйныя пэўныя звесткі крыніцы, асабліва па Мінску іх шмат, бо па асобным раённым саветам і так далее, міністэрствам яны даюць нейкія ну, такія табліцы, дзе яны апісваюць пэўныя помнікі, калі яны стаяць на ўліку таго ці іншага міністэрства, ці нейкай там гарадского ці абласного савета, выканкама і так далее. Ну і інфармацыя ёсць у розных такіх дзяржаўных установах культуры, проста розных інфармацыйных сервісах, нават проста мапа там Google Map і Яндекс карты, яны, в прынцыпе, пазначаюць эти аб'екты, то бок праз іх можна пачынаць верыфікацыю, калі ёсць аб'ект, то далей інфармацыю пра яго можна збіраць. Ну і СМІ і так далее. Вось, ну, калі так коротко сказаць пра крыніцы, можна далей. Ну, методика, ну, основная методика, то, что мы разбирали гэтыя, ну, спачатку збіралі інфармацыю, всю базу па гэтыя аб'екты, былі сабраны ў адзіную базу, ну, напрыклад, па Мінску, а пасля мы яе аналізавалі праз такія 3 асноўныя пункты. Гэта гістарычны перыяд, які адлюстроўвае той ці іншы помнік, якой тэматыцы ён прысвечаны, якую тэматыку закранае, ну, напрыклад, вайну ці нейкую культурную сферу, адукацыю і так далей. Ну і трэцяе, такі складнік, гэта тое, што да якой этнанацыянальнай ідэнтычнасці памяці ён адносіцца. То бок, ці гэта, ну, гэта мы дзелілі проста умоўна па краінах, то бок это да расійскага нейкага такого гістарычнага наратыву, уласна беларускага гістарычнага нацыянальнага наратыву, так што савецкага просто савецкага дзяржаўнага наратыва і савецкі мы дзялілі на агульнасавецкі, то бок то, што датычыцца памяці, ну, агульнасавецкі, такіх умоўна дзеячоў, як, напрыклад, Ленін, Дзяржынскі, Калінін, якія датычацца ввогуле агульнасавецкай памяці, так скажем, ці наратыва савецкага. І вылучалі беларускі савецкі, ці коротка БССР, то, што ўсё ж такі нацыянальны, але адсылае менавіта да савецкай спадчыны савецкай Беларусі. Вось. Ну і пасля гэта мы аналізавалі, атрымоўвалі пэўныя крыніцы, атрымоўвалі пэўныя графікі, дыяграмы, якія вот зараз табліцы, якія зараз мы разглядзім. Можна далей. Так, ну і гэта, як уже казалася, другое даследаванне. Першае было прысвечана абласным цэнтрам, ну, 5 абласным цэнтрам. Вось. Там было разгледжана 868 аб'ектаў, крыху больш, але, в прынцыпе, гэтыя матэрыялы можна супастаўляць, то бок там трохі больш за 100 розніца паміж усімі аб'ектамі Мінска і усімі аб'ектамі вось гэтых абласных цэнтраў. То бок пэўны аналіз і супастаўленне, параўнанне можна правесці. Вось, ну і далей уже пераходзім вось да непасрэднага аналіза. Ну, спачатку мы паглядзелі, колькі ввогуле ёсць помнікаў і якіх не падзел храналагічны, то бок якія перыяды гістарычна яны разглядаюць. Такая разбіўка, это мы яшчэ па абласным цэнтрам рабілі, што разбіта на 4 такія асноўныя, ну, проста па колькасці помнікаў па кожным перыядзе. Гэта, да, ну, то есть ад старажытнасці да 19 стагоддзя помнікі, пасля 19 уласна стагоддзя, і якіх найбольш гэта 20 стагоддзя. 20 стагоддзя это фактычна, ну, фактычна ўсё 20 стагоддзя да пачатку незалежнасці Беларусі ў 91 годзе. І на найноўшая гісторыя, ці гісторыя уже там канца 20-го, пачатку 21 стагоддзя, ну, это то, што датычыцца сучаснасці ці гісторыі незалежнай Рэспублікі Беларусь. Вось, ну, мы тут бачым, уласна, па Мінску дадзеныя, што ў Мінску, ну, абсалютная перавага это помнікі 20
20 стагоддзя. Падобная сітуацыя, канешне, была і па абласным цэнтрам, ну, але там все ж таки, давайте наступны слайд, все ж таки помнікаў ці аб'ектаў мемарыяльных, звязаных з 20 стагоддзям крыху менш. Да? Все ж таки это менш нават за 80%, той час, калі у Мінску это амаль што больш амаль што 90. Вось. Ну, это, ну, как бы, адпаведна можна сказаць, якія акцэнты адлюстроўваюцца, адпаведна большыя акцэнты на 20 стагоддзе. Нават калі глядзець проста па асобным абласным гарадам, то там все адно атрымлівалася, што ну, перыяд 20 стагоддзя это максімум 80%. У Мінску все ж таки гэта памяць больш пра 20 стагоддзя. Ну, напэўна, гэта звязана з тым, што все ж таки гэта была сталіца БССР і як бы дзяржаўнасць беларускай і в прынцыпе савецкаму перыяду найбольш прысвечана было помнікаў. Можна пераходзіць далей. Вось. І тут мы ўжо ведзем такі прагляд, аналіз таго, што адбываецца па кожным гістарычным перыядзе. Дадзеная дыяграма, яна прысвечана мемаратыўным аб'ектам Мінска, якія датычацца перыяда да 19 стагоддзя, фактычна ад самай старажытнасці. Як мы бачылі, іх не так шмат у працэнтных суадносінах сярод в прынцыпе ўсіх помнікаў, які існуюць. Вось. Важнай асаблівасцю тут з'яўляецца тое, што найбольш вылучаецца відавочна гэта помнікі і разнастайныя аб'екты, звязаныя з сферай культуры. Ну, тут культура ў шырокім сэнсе, тому што там штосьці датычыцца і літаратуры, кнігадрукавання, музыкі і так далее. Вось. Ну, і в прынцыпе, калі взять там еще рэлігію дадаць, то это все-таки такая все одно такая духовно-культурная сфера домінуе. І тут мы зараз можем, ну і таксама можем побачыць, што прысутнасць элементаў уплываў іншых культур ці наратываў памяці іншых культур таксама тут мінімальная. Што дзіўна, нават Расія тут прадстаўлена фактычна адным помнікам, і ён досыць сучасны. Вось. Ну, яшчэ там прадстаўлена таксама памяць асобных савецкіх двух савецкіх рэспублік. Вось. Можем перайсці для параўнання з абласнымі цэнтрамі. В абласных цэнтрах, ну, там, конечно, самих помнікаў крыху больше, тут уже больш такая разнастайнасць, разнашорстнасць у прадстаўленні помнікаў звязаных з гісторыяй да 19 стагоддзя, тут і больш і гарадской гісторыі. Ну, і культура в тым ліку таксама добра прадстаўлена. Ну, і тут уплывы ўжо нібы так, уплывы суседніх, я бы так сказаў, суседніх культур, яны такі больш відавочныя. Гэта, конечно, на першую чаргу звязана, што у кожнай абласным цэнтры ёсць такая еще рэгіянальная ўплывы, рэгіянальныя своеасаблівасці. То, што тут дае, напрыклад, польскі фактор, гэта звязана з заходнімі абласнымі цэнтрамі, Гроднай, Брэстам. Расійскія ўплывы, яны больш звязаны з усходнімі абласнымі цэнтрамі. Ну і далей можем просто такое падсумаванне, то, што я уже казаў на наступным слайдзе, побачыць. Ну, то, што я адзначаў, што у Мінску, як відавочна, што найбольш помнікаў звязаных з культурнай спадчынай і менш уплываў менавіта такіх іншых нацыянальных культурных. Вось. І далей можем перайсці до 19 стагоддзя. Вось, ну, для прыкладу таксама. То, што я уже адзначыў, што сфера культуры добра прадстаўлена ў Мінску, гэта таксама вялікую уплыў на гэта, ці так унёсак зрабіў уласна гэты мемарыяльны ці памятны комплекс, бо тут ён адкрыты зусім нядаўна, это 23 год, называецца «Золотое коло беларускай навукі». Каля
каля акадэміі навук. Вось і тут фактычна мы яго разглядалі ўсё ж такі не як адзін помнік, бо тут кожнай асобе прадстаўлена в этом комплексе асобная скульптура прысвечана з подпісам і пэўным пазначэннем яго ўнёска у навуку ці культуру. Тут калі казаць пра перыяд да 19 стагоддзя, тут прадстаўлены да навук не хутчэй не навука, а людзі ўсё ж такі культуры мы адносілі, такія як напрыклад Францыск Карына, то бок што гэта кніга друкавання хутчэй гэта сфера культуры. І вось дзякуючы тут, па-мойму, як мінімум Кірыл Атураўскі, то бок гэты помнік даў вельмі такі працэнтным адносінам дадаў вось да гэтай сферы культуры шмат адзінак. І вось тут таксама адначасова, калі быў адчынены і помнік прысвечаны вось навуцы, адчынены і помнік Александру Невскаму. Для параўнання фактычна адзіны помнік вось гэта да перыяда да 19 стагоддзя прысвечаны, звязаны з рускім уплывам, з рускай памяццю. Вось, так, уласна, тут мы можам пераходзім да 19 стагоддзя. В 19 стагоддзі зноў жа мы бачым, што як бы сфера культуры гэта асноўная, дзе прадстаўлены помнікі, розныя іншыя мемаратыўныя аб'екты. І тут уже как бы пабагацей уплывы таксама розных іншых гістарычных наратываў. Найперш расійскага мы бачым, і таксама Украіна, Польша, але гэта так мінімальна, зноў жа найперш это украінскі. І калі гэта параўноўваць з 19 стагоддзям па абласным цэнтрам, наступны слайд, то тут таксама мы бачым, але тут дамінаванне, напрыклад, вось гэтага расійскага гістарычнага наратыва, яно відавочна большае, такое, нават яно дамінуе над усім. Плюс мы бачым, што ў сферы культуры проста па 19 стагоддзі ў абласных цэнтрах это асноўнае, што было прадстаўлена культура, сферы культуры. Гэта было менавіта расійскі ўплыв, расійскія дзеячы, постаці, это вядомыя Гоголь, Пушкін і так далей, помнікі, розныя з іхняй дзейнасцю таксама звязаныя мемаратыўныя аб'екты. Вось, таму калі казаць пра Мінск, можна ўключыць уже па наступны слайд выснова, што у Мінску ўсё ж такі вось гэта праява колониального российского уплыва, вот менавіта то, што датычыцца з 19 стагоддзя, значна меншае. Можна наступны слайд. Зноў жа сфера культуры мае асноўнае значэнне. Вось, і для прыкладу ты можам пабачыць тут таксама то, што адносна сучасныя помнікі, які пабудаваны, звязаны з культурай, і в прынцыпе з 19 стагоддзя. Вось гэта помнік Манюшку і Дуніну Марцінкевічу, такім беларускім культурным дзеячам літаратуры і музыкі. Вось у якасці прыклада. І далей тут таксама крыху зробім адступленне, такая цікавостка, што помнікі Тарасу Шевченку. Тарасу Шевченку, напрыклад, у Мінску ёсць два помніка. Адзін, хутчэй за ўсё, барэльеф, это еще советскі, который першы помнік, еще советскі час пабудаваны. Наступны такі ўжо паўнавартасная скульптура Шевченкі, вось якая непадалёку ад амбасады украінскай знаходіцца. Это сучасны адносна помнік пачатку 2000-х гадоў. Вось, што цікава, што Тарасу Шевченку ў Беларусі не так і мала помнікаў. Калі мы паглядзім па абласным цэнтрам, можна наступны слайд, то яшчэ ў абласных цэнтрах яшчэ ёсць тры помнікі. Вось это Магілёў, Брэст і Гомель. Трэці помнік, яны в прынцыпе так выглядаюць нейкімі тыпавымі, так по выгляду, але яны просто пастаўлены в адзін фактычна час. Это таксама дзесьці пачатак 2000-х гадоў.
І ўзнікла пытанне, а колькі помнікаў ёсць беларускім класікам літаратуры. Вот мы бачылі Дуніна Марцінкевіча, но это бадай адзіны помнік прадстаўнікам, ну, такіх пачынальнікаў, ну, такой сучаснай беларускай літаратуры. А вось калі взять уже таких прям классиков, як Янка Купала, вось это фактычна адзін, которому много помнікаў, да, вось мы вядома ёсць помнікі, які у Мінску у парку Янки Купалы, который вось справа самый, вось адзін у Гродно, который самый злева, ён каля універсітэта, тому что універсітэт носіць імя Янки Купалы, а пасярэдзіне это Гомельскі Янка Купала. Тут, конечно, можно, ну, не будем мы судить про некие мастацкие вартости, но вось нават калі параўнаць з тымі помнікамі, вось гэты бюст Янкі Купалы у Гомеле з тымі помнікамі, якімі бачым Шевченку, то как бы он троху сцеплей стаіць на бетонным таким слупочку. Вось он это в адрозненне ад помніка Шевченку, там дзе бюстаў Шевченку, дзе там все з граніта зроблена, ці таких пад граніт пліт. Вось і значна больш сціплы. Таксама калі казаць пра якасць, ну, якасныя такія, да, паказнік, то гэта, напрыклад, у Гомелі помнік стаіць у сквер Янкі Купалы, але гэты сквер далёка не цэнтральны. Нават калі ўзяць той помнік Шевченкі, які, ну, ён значна бліжэй да цэнтра, і таксама стаіць у скверы Тараса Шевченка, ну і выглядае больш, ну, скажем, прынамсі прыстойней. Вось, ну это такое было адступленне. Тут калі параўноўваць з Пушкіным, то зусім будзе все кепска. Беларускіх класікаў, што кожным амаль што ў досным горадзе ёсць помнік ці бюст Пушкіна. Ну і 20 стагоддзя. Вось 20 стагоддзя тое, которое найбольш помнікаў. Вось тут мы бачым падзел менавіта тэматычны, бо тут складана на адной дыяграме паказаць і тэматыку, і такую нацыянальную прыналежнасць. Таму тут мы разбілі менавіта па тэматыкам. Ну і тут, як мы бачым, што дамінуюць помнікі пра Вялікай Адчайнай вайны. Але, ну, гэта не такая абсалютная, прынамсі, дамінацыя, настолькі абсалютная, да, то бок это менш за палову. І важную сферу зноў жа займае важны сектар, это культура, якая другое месца займае фактычна па колькасці. А далей нават ідзе навука і адукацыя, то бок это калі палучыць, это вялікая, ну, то бок это больш нават, ну, в прынцыпе амаль што як і падзеі Вялікай Адчайнай вайны. Што насамрэч дзіўна, таму што наступны слайд, калі мы пабачым па абласным цэнтрам сітуацыю, то тут Вялікая Адчайная вайна дамінуе абсалютна. Плюс калі далучыць да гэтага яшчэ то, што з рэвалюцыяй звязана. Вось таксама тут ёсць, напрыклад, па 39 годзе, гэта у заходніх абласных цэнтрах, то такой как бы такі палітычны прасавецкі наратыў тут яўна дамінуе. Вось і таму, ну, можна наступны слайд такі высновы па 20 стагоддзю, то што тут на дзіва значна менш помнікаў Вялікай Адчайнай вайне. Зноў жа і так добра прадстаўлена сфера культуры. Таксама зразумела, што, ну, што все ж таки тут ёсць і была сталіца БССР, зараз сталіца Незалежнай Рэспублікі Беларусь, таму тут больш сферы культуры, напэўна, надзяляецца ўвага, плюс тут і, напэўна, яшчэ знаходзіцца, як у сталіцы, большасць устаноў культуры нацыянальнага ўзроўня, універсітэтаў, адукацыі, яны как бы дазваляюць сабе, ну, просто прасоўваць гэта пабудовы, хутчэй за ўсё, гэтых помнікаў, шыльдаў і так далей. Вось, ну і тут можна згадаць пра яшчэ, што значна менш, чым у абласных цэнтраў прадстаўлена памяць пра Афганістан, ну і адсутнічае ўвогуле, ну, мала прадстаўлена памяць пра Чарнобыль. Тут я просто на слайдзе хацеў адлюстраваць вось гэту сітуацыю з памяццю пра вайну в Афганістане. Все ж таки, нягледзячы на што тут там усяго мы налічылі 5 аб'ектаў, но тут ёсць цэнтральны аб'ект, вось гэты востраў мужнасці
і жалобы ў якасці прыклада. Ён першы дэманструе, што ўсё ж такі можна зрабіць нават как бы ну, такое ушанаванне памяці, создать такі нацыянальны цэнтральны аб'ект, які бы ён досыць вядомы і мінчанам, і турыстам, вось, і прыцягвае сваю увагу. І в прынцыпе вось як не дзіва ну, памяць пра менавіта вайну в Афганістане яна вельмі распаўсюджана в прынцыпе сярод абласных цэнтраў. І як бы калі казаць пра актараў, то як бы займаецца гэтай ушанаваннем гэтай памяці, можна сказаць каардынацыяй гэтых аб'ектаў. Гэта беларуская праваслаўная царква. Вось мы можам пабачыць, як это прадстаўлена у абласных цэнтрах. Это Віцебск, Магілёў, Гомель. Ну, таксама гэта в такім рэлігійным стылі, праваслаўным стылі выконваецца. Беларуская праваслаўная царква набярэ на сябе гэту адказнасць за гэту сферу. Ну і у тым ліку можна далейшы слайд. Вось таксама прыклад брацкія военныя могілкі першай сусветнай вайны в Мінску. Тут таксама праваслаўная царква як бы ўзяла на сябе мемарыялізацыю гэтага аб'екта. З гэтым былі спрэчкі, таму што ўсё ж такі не все пахаваны. Ну, в прынцыпе, Беларусь не настолькі монаканфесійная дзяржава, каб толькі ну, казаць пра праваслаўных. Ну, і з гэтым, напрыклад, нават былі пытанні ў сувязі з гэтай брацкай магілай першай сусветнай вайны. Ну, але ж как бы дамінацыя в палітычнай прасторы дае праваслаўнай царкве магчымасць ну, гэта такім чынам прасоўваць. Надо сказаць і пра Чарнобыль таксама ну, найбольш такія помнікі цікавыя, таксама звязаны з праваслаўнай царквой. Вось. Так, ну, можам паглядзець таксама, што з уплывамі нацыянальна-культурнымі, што па Мінску ну, найбольш помнікаў это звязаны з ну, прыналежнасць такая беларуская савецкая, потым ідзе чыста савецкая непасрэдна. І тут такі дзіўны момант, што трэцюю пазіцыю займаюць савецкія рэспублікі, былыя савецкія рэспублікі. Ну, таксама звязана, напэўна, то, што ў свой час, як сталіца БССР, пэўная частка СССР, нейкія помнікі мусілі будавацца звязаныя з савецкімі, з інтэрнацыяналізмам, дружбай савецкіх народаў і так далее. Вось, калі паглядзець па абласным цэнтрам, наступны слайд, то тут крыху ситуация другая. Тут, напрыклад, расійская ну, хоть проявлена больш лепей, чым іншыя нейкія рэспублікі. Але пры гэтым ну, сітуацыя падобная так, на тое, што і ў Мінску адбываецца. Можна наступны слайд. Вось далей яшчэ хацела сказаць пра памяць пра вайну. Вось. Ну, то бок яна в прынцыпе падобная, што ў Мінску, што мы паглядзелі, што помнікаў у сталіцы ну, не столькі шмат, як у параўнальна, як калі гэта браць у працэнтах, як у абласных цэнтрах, але пры гэтым все равно іх шмат, яны дамінуюць у гарадской прасторы, у прасторы памяці сталіцы. Вось, і калі казаць такую разбіўку зрабіць гэтыя помнікі, то яны найперш это ну, асноўны іхні пасыл это такі гераічныя, прысвечаныя вайсковаму подзвігу, вайсковай славе і так далее. Помнікаў, якія прысвечаны менавіта ахвярам вайны, ахвярам Халакосту. Ну, як мы бачыце, у працэнтных суадносінах зусім мала, яны саступаюць. У Мінску у нас з гэтым крыху лепш, у абласных цэнтрах наступны слайд, там зусім это такая, скажем, абсолютная меншасць. Да? Дагэтуль у нас дамінуе вось гэтыя помнікі савецкія ці новыя помнікі, якія таксама будуюцца ў такім савецкім мілітарысцкім стылі, да? Такой воіна, змагара і так далее. Можна перайсці наступны слайд, там некалькі прыкладаў вось гэта рэпрэзентацыі памяці аб вайне. Гэта сучасныя помнікі, нават там літаральна 10 год назад, ну, 10 у гэты перыяд пабудаваны.
І яны вось гэтыя нацыянальныя, в сэнсе, што яны прыналежаць не да беларускай памяці, это адзін малдавскі, а другі казахскі. Ну, але калі мы паглядзім, што ну, на казахском хоць нейкія элементы ёсць такі нацыянальнага спроба падкрэслівання, то малдавскі зусім такім у савецкім стылі. І вось, ну, как бы это рэпрэзентацыя па гэтай памяці аб вайны все да гэтым савецкім, постсавецкім стылі. Ну, это уже інший вариант, это то, что дзякуючы Леониду Левину, ну и в принципе этой политицы звязаны с памятью об ахвярах и Холокоста, и в принципе у ахвярах, ну, у Мінску все ж таки узнікаюць такія, як меморіальны комплекс у Трасцянцы, якія по-іншаму рэпрэзентуюць гэтую гісторыю. Ну і таму в Мінску трошки лепш з гэтым. Ну, але все равно мы бачым, што памяць пакуль што ну, такая во многом застаецца савецкай. Ну, можна наступны слайд. Ну, это уже пераходзім мы да 21 стагоддзя, на найноўшай гісторыі. Тут, калі глядзець ужо па нейкі вылучаць тэматычныя, то такія атрымоўваюць крыху па тэматыкам калейдаскоп, штосьці складана здаецца выявіць, хаця мы бачым зноў жа, што сфера культуры ну, неяк прадстаўлена досыць шырока ў параўнанні з астатнімі. Але тут можна і вылучыць, напрыклад, калі аб'яднаць вось то, што датычыцца нейкім аб'ектам, звязаным з міністэрствам унутраных спраў, міністэрствам надзвычайнай сітуацыі, потом вось ідзе такі сектар, яны все побач. Памежная служба, далей там дзяржаўныя дзеячы, то как бы то, што таксама напрашваецца, што ну, сфера такой дзяржаўнай сілавых структур, яна все ж таки вылучаецца, ну, то бок там это амаль што пад чвэрць аб'ектаў. Ну і гэта на абласных цэнтрах яшчэ лепш заўважна, калі там таксама паглядзець, што арміі, міністэрству унутраных спраў і там дзяржаўнай службе, ну, таксама гэта будзе больш за чвэрць, напэўна, помнікаў прысвечаных, то бок пэўная тэндэнцыя захоўваецца, ну не захоўваецца, назіраецца то, што все ж таки дзяржава выбірае у нейкае ушанаванне ну, нейкіх тэм, найперш тое, што звязана з дзяржкіраваннем і з нейкімі сілавымі структурамі. У Мінску гэта менш заўважна, можна далей перайсці, гэта такі будзе уже выснова. Вось, што ў Мінску гэта менш заўважна, але тэндэнцыя да гэта ёсць. Ну, але калі глядзець агулам, то такой яўнай нейкай такой палітыкі камемаратыўнай пакуль няма. Яна не выпрацаваная, больш все ж такі неяк. Ну, пэўныя групы могуць высоўваць свае там у сваіх інтарэсах пэўныя помнікі. Ну, вось гэта як прыклад, ну, все ж таки это трагедыя на Немізе. То, што в прынцыпе не ўшанаваць было немагчыма. Ну, але зноў жа мы тут, дарэчы, бачым, што гэта звязана з праваслаўнай царквой, да? То бок на сябе гэту адказнасць, да, на ўшанаванне найперш узяла царква. Ну і вось такія кур'ёзныя, ну, это да таго, што нейкай такой адмысловай палітыкі няма, то есть кур'ёзныя помнікі кшталту помніку завадчаніну, там каля прахадной, ці, напрыклад, помніку, наступны слайд, сербскаму банкіру Карычу, да, который, ну, правда, на прыватнай тэрыторыі, там з ім быў невялікі скандал. Вось, але ну просто это дэманстрацыя таго, што крыху то, што датычыцца сучаснасці, гэта досыць так ну, спарадычныя нейкія помнікі, якія там могуць будаваць на ўласную адказнасць пэўны суб'ект. Ну вось, калі хуценька пробегчыся, то вось так. Может быть, у Андрэя будуць дапаўненні. Дзякуй вялікі. Слухайце, але калі вось вельмі коротка рэзюміраваць тое, што вы зараз расказвалі, то які адказ на пытанне, якое было вынесена ў назву? Ці адпавядаюць помнікі мінскай нацыянальнай гісторыі і што кажуць пра ўзровень русіфікацыі? Дарэчы, у параўнанні, напрыклад, з абласнымі цэнтрамі. Ой, ну, може, я тут криху скажу.
Па-першае, у Менску відавочна абсалютны правал, што тычыцца помнікаў да 19 стагоддзя. І нават вельмі дзіўна у параўнанні з абласнымі цэнтрамі і ў параўнанні з тым, колькі, скажем, гэтым перыядам адводзіцца месца ў гісторыі, у падручніках, у розных дыскусіях. Ну, напрыклад, ёсць такая загадка, што да гэтага часу ў Менску няма ніводнага помніка, які быў бы непасрэдна прысвечаны перыяду полацкага княства, ці полацкаму князю якому-небудзь. Ну, з аднаго пункту гледжання, нібыта няма спрэчак па гэтым перыядзе, то есть ён абсалютна аднолькава практычна адлюстраваны і ў нацыянальнай гістарыяграфіі, і ў афіцыйнай гістарыяграфіі, і нібыта ўсе прызнаюць Александру Невскому. До рэчы, там жаночы фактор прысутнічае, абгрунтоўвалі гэта, там не толькі Александр Невскі, а ўся ягоная сям'я. Там жонка, по-моему, княгиня Александра, якая, з Віцебска была, так? І то бок, жаночая постаць у гісторыі, толькі, правда, на фоне Александра Невскага. І там гэта прасоўвалася такім чынам, што гэта нейкая супольная, праваслаўная гісторыя. Князь рускі, але пры гэтым жонка у него беларуска, а агулам усе праваслаўныя. Царквы не было, але понятно, што яна прасоўвае наратывы, звязаныя з праваслаўнай царквой, агульнай праваслаўнай царквой. Все ж таки БПЦ — это частка рускай праваслаўнай царквы. Таму гэтыя сувязі, так сказаць, і ўплывы непазбежны. Ну так, але я пагадзіўся б з Андрэем, можа толькі акцэнтаваў бы тое, што царква праваслаўная не выглядае як такім каналам прасоўвання канкрэтна расійскіх, назовем это так, гістарычных наратываў. І гэта тычыцца не толькі абласных цэнтраў і горада Мінска, але калі паглядзець нават і больш шырока, все-таки, напэўна, асноўная лінія — гэта нейкія лакальныя гісторыі. Конечно, як і сказаў Андрей, гэта людзі праваслаўныя, конечно, гэта тыя часта вельмі людзі, якія былі арыентаваныя на Расію, але все равно гэта лакальныя такія ці гістарычныя наратывы, ці гісторыі, звязаныя з гісторыяй праваслаўнай царквы. Таму беларуская дзяржава, на жаль, у гэтым кантэксце робіць значна больш у пытаннях русіфікацыі беларускай гарадской прасторы, чым праваслаўная царква. Дзякуй вялікі за даследаванне. У нас апошняе пытанне — гэта дзе і калі можна будзе азнаёміцца публічна з тым, што вы зараз сёння прэзентавалі? Чакаецца, што да сярэдзіны снежня у нас выйдзе ўжо друкаваная версія даследавання, і там яна будзе змешчана на сайце нашай палітычнай сферы. І мы зробім адмысловую рассылку, асабліва тым, хто быў падпісаны на нашу прэзентацыю тут, каб можна было азнаёміцца ўжо ў дэталях з тым, як выглядае гарадскі ландшафт горада Мінска. Добра, дзякуй вялікі за такую вялікую цікавую працу, і мы развітваемся з вами. Сачыце за нашымі прэзентацыямі ў соцсетках прэс-клуба.